Патрабуецца хуткая дапамога. Праводзіцца збор сродкаў на лячэнне двухгадовай Веранікі Капаевай. Ёй пастаўлены дыягназ дзіцячы цэрэбральны параліч атактычнай формы. Дзяўчынка да гэтага часу самастойна не можа сядзець, хадзіць і не гаворыць. Вераніка ўжо праходзіла рэабілітацыю ў дзяржаўных цэнтрах Беларусі. ДЦП паддаецца лячэнню, але яго трэба працягваць. У чэрвені 2022 года ёсць магчымасць адправіцца на лячэнне ў маскоўскі цэнтр рэабілітацыі. Яго кошт складае 195 тысяч российских рублёў, але для сям'і гэтая сума непад'ёмная. Усе жадаючы дапамагчы маленькай Вераніцы могуць аказаць дапамогу. Банкаўскія рэквізіты зараз на вашых экранах.